Ратаўнікі, работнікі дорожных и коммунальных службаў працягваюць работы по ликвидации наступстваў працяглых дождёў. Моцныя ападкі прывялі до частковага разбурэння участкаў дорог у Полацку, Верхнядзвінскім и Ушацкім районах. Яшчэ два участкі дорог у Верхнядзвінскім районе былі падтопленыя. Спецыялісты вядуць іх аднаўленне. У Лепелі падтопленымі аказаліся 4 жылыя дамы. На месцы працавалі работнікі МНС и спецтэхніка. Минувшие сутки в Лепеле работниками МЧС проводились работы по откачке воды от подтопленных в результате сильных дождей жилых домов. В Верхнедвинском районе для стабилизации обострившейся ситуации с подтоплениями именно участков дорог было задействовано территориальное звено государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Организовано взаимодействие со всеми службами региона для контроля над ситуацией и совместного оперативного реагирования в случае необходимости или изменения ситуации. Жыццезабеспячэнне жыхароў населеных пунктаў не парушана, вядзецца маніторынг гідралагічнай абстаноўкі.